Вынікі мініфутбольнага сезона падведзены ў прынёмані. Сёлета ў рэгіёне ён уключыў звыш 20 спаборніцтваў рознага ўзроўню, галоўнымі з якіх сталі чэмпіянаты Гродна і вобласці. Пераможцам і прызёрам гэтых турніраў ва ўрачыстай абстаноўцы былі ўручаны заслужаныя ўзнагароды. Прайшоў 10-й чемпионат города Гродно по мини-футболу и 9-й чемпионат области. Это такие два наиболее крупных турнира. А в целом же у нас то есть подведение и других соревнований по мини-футболу, которых у нас на протяжении вот этого полугода состоялось где-то около 20, то есть включая и юношеские соревнования, и ветеранские соревнования, и соревнования любительских команд. Поэтому наше мероприятие, оно в первую очередь является как бы итогом мини-футбольного года или мини-футбольного сезона. Чэмпіёнам горада па мініфутболе стала каманда «Гродна-Жылбуд», якая не зведала ніводнага паражэння і па праву заняла першы радок турнірнай табліцы вышэйшай лігі. У абласным першынстве наймацнейшай аказалася дружына з Іўя. Пераможцам і прызёрам гэтых спаборніцтваў былі ўручаны дыпломы і кубкі. Асобныя прызы чакалі лепшых бамбардзіраў і суддзяў турніраў. Як прагучала, мініфутбольны сезон у рэгіёне ўдаўся. Нядаўняе таму пацвярджэнне – перамога гродзенскай студэнцкай каманды на Республіканскай універсіядзе.